У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Апошні чвэрць стагоддзя Беларусь жыве ва ўмовах палітычных рэпрэсіяў і уціску незалежнай прэсы. Але новая хваля рэпрэсій, якая пачалася ў жніўні пасля прэзідэнцкіх выбараў, адметная тым, што як ніколі шмат журналістаў трапляюць за краты. Адзін з такіх журналістаў, які адсидзеў 10 сутак, гэта наш сённяшні госць Ігор Карней. Добрый дзень. Добрый день, Виталий. Ігор, расскажыце, што прывяло да таго, што вы правялі сапраўды 10 сутак у Жодзіна? Ну, можа, адрозна ад іншых журналістаў, калегаў, якія трапляюць па такой стандартнай уже працэдуры, калі іх загружаюць мікрааўтобусы, вядуць у аддзяленне міліцыі, там управлення ўнутраных спраў, і там досыць так карэктна або затрымліваюць да канца акцыі, каб не было карцінкі, або тады ўжо увечары, там, допустим, вязуць на крэсціны пасля суды. Я прайшоў, скажем так, усе гэтыя колы нароўні з звычайнымі удзельнікамі акцыі, з пратэстоўцамі. Ну, узялі так у раёне Макдональдса на Пушкінскай, там вот пачыналася акцыя марш смелых. Ну, вось закінулі ў аўтазак, што непрыемна, адразу пачынаюцца такія здзеклівыя моманты, тут інакш не скажаш. На ўваходзе ў аўтазак кінуты чырвона-белы сцяг, то бок гэта вось такая спроба адразу цябе, неяк так, як словамі Александра Лукашенка, прынізіць, там, нахіліць, апусціць, паставілі на калені, і недзе наступныя паўгадзіны мы ўжо ехалі, рушылі ў бок Савецка-Рус. Па дарозе там хлопец адзін, сусед па левым локці паспрабаваў падняць галаву, агледзецца, што тут адбываецца, яму адразу цэлая серыя удараў па галаве пайшла, то бок амапаўцы ў сваім рэпертуары тут. Ну, а самы здзек, напэўна, быў ужо самім савецкім раўсе, бо фактычна 12 гадзін з гадзіны дня да гадзіны начы мы прастаялі на вуліцы у такім стане, рукі на сцяну, ногі на шырыню плеч. І толькі былі невялікія такія перапынкі, калі выводзілі ўжо да афармлення дакументаў. Ну і вось, а ў 12 гадзін ўжо, не ў 12, а пасля 12 гадзін, у гадзіну начы прыехаў. Перад гэтым яшчэ аформілі пратаколы, а 10 гадзіне недзе ўвечары вынеслі стол на вуліцу, былі абсалютна аднатыпныя пратаколы. Ішоў у калоне пад чырвона-белымі сцягамі, скандаваў лозунгі і так далей. Ніякія аргументы не прымаліся, маўляў, суд разбярэцца. І ўжо недзе... І гэта самае, напэўна, парадаксальна, як суд разбіраецца ў такіх сітуацыях. Так. Тут, дарэчы, можна было нават замовіць, яны самі прапаноўвалі такую працэдуру паскораны суд. Калі ты цалкам пагаджаешся з пратаколам... Які сервіс, аднак. Да, ўсё для людзей. Вот это паскораны суд, ты цалкам пагаджаешся, падпісваеш пратакол, гэта, 10-3 хвіліны літаральна проста зачытваюць тваю віну. Але спадзяванні марныя, што это скончыцца штрафам і цябе адпусцяць. Давалі за паскораны суд 7 сутак, а ўжо там усё астатняе, калі не згодны, ад 10 і вышэй. Там па сукупнасці справу цяпер шмат, хто другі, трэці раз, это ўжо рэцыдывісты. Там адназначна ідзе складанне пратаколаў. Але пакуль яшчэ, як кажуць, гэтыя рэгіянальныя суддзі, яны больш гуманныя, і гэтыя складанні пратаколаў ідуць на карысць, скажем так, вінаватага. Бо калі, напрыклад, па двух пратаколах складваюць 10 плюс 15, атрымліваецца 20, ці 10 плюс 7, атрымліваецца 15. І вось вы пасля суду вяртаецесь в тую ж камеру, дзе ўжо былі, і як гэты, 10, уже менш там сутак, як яны праходзілі? У самой камеры ўжо такі усталяваўся пэўны парадак, самаарганізацыя, і гэта ўжо, скажем так, каціцца па сваёй каляіне. Людзі вельмі цікавыя, увесь зрэз практычна беларускага грамадства, шмат традыцыйна айцішнікаў, і кіраўнікі кампаній, і супрацоўнікі, там і ЕПАМ быў, і досыць буйныя фірмы, кіраўнік адзін быў, яго замовы такія
скажем так, працуюць з грандамі і монстрамі. Калі галіны. у грамадстве людзей вышэйшай адукацыі прыблізна 20% у Беларусі, то ў вашай камеры было 100%, ці амаль Ну, скажем, 90. 90. 90. Былі хлопцы, два, напэўна, з сярэдняй спецыяльнай адукацыі, але яны мэтанакіравана ходзяць на акцыі, яны мэтанакіравана патрабуюць зменаў. То бок выпадковых людзей, скажем так, эканамічныя патрабаванні ў дадзеным выпадку не былі. Все людзі патрабуюць палітычных пераўтварэнняў. Людзі займаліся хто чым. Вось хлопец адзін праявіў сябе, такі талент выявіў, зрабіў з мякіша хлебна ўвесь набор шахмат. Дошку разлінеілі на стале просто на драўляным, і шашкі былі, і шахматы былі, і адзін студэнт-гісторык выпускаў насценную газету «Арыштанскія навіны» у рэжыме онлайна, пастаянна абнаўлялася. Адзін вось хлопец таксама, ён рабіў замалёўкі камеры знутры, таксама вось. Ну, а так, в прынцыпе, зноў жа упарадкавалі ўсё самі, выграблі з-пад гэтых шконак кучу смецця, якое там невядома з тараканамі ў перамешку, колькі яно там валялася. Ну, на кран фільтры самі ставілі, бо вада вельмі кепская, вось такія ватныя. Што за фільтр, раскажыце? Ну, вот ватныя дыскі бярэш, крыху там марлі, абматваеш, і прынамсі вот за пару гадзін там збіраецца такі вот камяк бруду самы натуральны. Вода страшна чорная сама па сабе. Так, яно просто бруд самы натуральны. І піць там, конечно, не пажадана. Вот. З іншага боку, каб там напіцца, папрасіць там кіпятку, там кіпеню ці гарбаты, это вечна была праблема выбіць баландзёры, якія развозяць эту страву, дадатковы кубак там кампоту ці гарбаты, это цэлая трагедыя. Ну, вось і пра гэта, ведаеце, шмат людзей, якія прайшлі праз гэта зняволенне, расказваюць, што вельмі рознае бывае стаўленне ад всіх гэтых вертухаяў, скажем, міліцыянтаў. Ніхто не прымушае іх быць жорсткімі, і адны выконваюць свае абавязкі спакойна, нармальна, а іншыя проста праяўляюць нейкія сапраўды садысцкія схільнасці, хаця ніхто іх да гэтага не штурхае. Ці сапраўды так? Ну, розныя людзі, вот маладзейшыя, в прынцыпе, з імі нават можна гаварыць неяк, яны все роўна ў сваёй сістэме, і калі там вось запытвалі часам, што там на волі робіцца, якія навіны, бо інфармацыйны вакуум паўнейшы. Ну, вот чалавек просто без злосці, але адказвае, вы ніколі не пераможаце. То бок ён упэўнены, што ён у гэтай сістэме на сваім месцы, і ён мае рацыю. Ну, а ёсць сапраўды садысцкімі, яны больш гэта прадстаўленыя амапаўцы. Вось гэта група суправаджэння, якая прывозіць на аўтазаку чарговую партыю зняволеных, і яны застаюцца, пакуль яны тут да суду. Вось гэтыя садысцкімі замашкамі абсалютна. Вось мы калі прыехалі ў Жодзіна, у пакоі дагляду, таксама як і аўтазаку, на ўваходзе сцяг кінуты, чырвона-белы. То бок прымушаюць зноў жа таптацца па ім, народ адмаўляецца, тады проста людзей збіваюць. Вот это амапаўцы, ўжо не сваі там вертухаі, а вось гэтыя. І прыгаворваючы, што гэта вам не Польша, што хочаце рабіць. Польша это ўвогуле ўжо з іх гледзяшча нешта страшэннае на зямлі такое, што можна толькі ўявіць. З Польшы пастаянна наракаюць. Калі там лекі нейкія у камеры патрэбныя просяць, паедзеце ў Польшу, будзеце там лекавацца, і ўсё пастаянна ў этой Польшы ім наракаюць. Вы яшчэ пасля вызвалення распавялі адну гісторыю, якая, прызнаемся, пайшла ў многіх сродках масавай інфармацыі пра тое, што з вамі сидзел адзін я бацька. Ну так. Гэта ў суседнім камеры, скажем так, быў сведкам гэтага суду. Брат малодшы Віктара Івашкевіча ўжо памерла, лідара працоўнага руху. Яго калі павялі на суд, вось былі хлопцы з этой суседняй камеры, якія сказалі, што немагчыма з гэтым чалавекам, вот 3 сутак яны ўжо сядзяць, ён пастаянна задвігае, кажуць, там за Лукашэнку, за ўладу, што ён адмыслова выходзіць на акцыі, каб падтрымаць амапаўцаў, крычыць ім такія салідарныя словы, давайце, хлопцы, большых па баках там лупасьце і так далей. Ну, яго просто не разабраўшыся, напэўна, што ён там выкрыквае, забралі. Ён быў перакананы, што высокі суд разбярэцца, што не толькі яго там адпусцяць, але яшчэ, можа, кампенсацыю, якую там дадуць за ягоную грамадзянскую пазіцыю. Ну, але
А аказалася, што зноў жа марныя былі спадзяванні, асудзілі яго на 12 сутак. І вось амапавец, які з гэтага суправаджэння, які вельмі жорсткасцю такой адрозніваўся, ну ён нават яго аж прыабняў і сказаў, што ну хлопец, наступным разам будзе лягчэй. Ну але вот гэты факт меў месца, і вось гэтыя бацькі, яны таксама могуць пайсці пад раздачу, і іх меркаванні не будуць улічаныя, таму што, ну, вот, наколькі я зразумеў, суд проста вырашыў, што ён на хаду перабуваецца, і каб выйсці на волю, вот, прыдумляе такую гісторыю, што ён за ўладу, за Лукашэнку, і далі яму нават больш, чым некаторым удзельнікам. Ёсць такая статыстыка, што ўсяго каля 900 сутак зараз адсядзелі журналісты ад пачатку падзею, ад пачатку прэзідэнцкіх выбараў, і гэтага раней не было, паколькі журналісцкае пасведчанне было нейкім, ну скажем так, алібі. Журналіста маглі затрымаць, але потым пасля высвятлення дакументаў адпусціць. Але зараз відавочна, што ўлады проста мэтанакіравана палююць на журналістаў. Апошнія там нядзелі былі якраз моманты, калі бралі тых, хто был з камізэлькай прэсы, цяпер журналісты нават не апранаюць тыя камізэлькі. Па-вашаму, чым гэта тлумачыцца? Вось чаму ўлада менавіта знайшлася ворага не проста, сказаць, маральнага, а менавіта вот юрыдычна знайшлася ворага прэсу і змагаецца з ім? Ну, я паглядзеў, сапраўды, маніторынг быў у Беларускай асацыяцыі журналістаў, і дзесьці ад пачатку выбарчай кампаніі 350 чалавек зведалі перашкоды ў дзейнасці, каля 70 атрымалі суткі, ну і на гэты момант дзесьці там каля 2 дзесяткаў яшчэ працягваюць сядзець. Ну, як мне здаецца, тут проста каб не было карцінкі. Каб не было карцінкі, і гэта даказвае тое, што вот на першых парах не было ж такіх масавых пасадак, але былі затрыманні, і вось перавозка потым у міліцыю, і там нібыта вот асабістыя дадзеныя трэба было ўзгадніць. Узгаднялі акурат да таго моманта, пакуль не закончыцца акцыя, там маршы і так далей. Потым выпускалі, фактычна, карцінкі няма, як бы праца сапсаваная. Ну, цяпер стратэгія іншая. І нават, дарэчы, я калі быў у гэтым савецкім РУС, стаялі каля сцяны, у аднаго з ахоўнікаў працавала рацыя на хвалі міліцэйскай. І там можна было зразумець, што адбываецца вось канкрэтны момант. І была вот такая каманда, што там тэрыторыю зачысціць, карандашей взять на вид, не отпускать, контролировать, а потом типа взять. Ну, карандаши. То бок у нас ёсць такая падпольная мянушка. Нас называюць карандашамі. І вось гэта каманда, яна, ну, вельмі красамоўна паказвае, якая зараз палітыка ў адносінах да журналістаў. Ну, палітыка, мне здаецца, такая бесплённая, таму што зараз кожны чалавек сам сабе і журналіст, і блогер, і відэааператар. Натуральна, з такімі рэпрэсіямі менш стала карцінак аб'ектыўна, бо людзі, нават з якімі я вот у камеры сядзеў, ну, кажуць, што няма сэнсу ўжо браць з сабой там дарагі тэлефон і здымаць нешта, бо калі сапраўды яго правераць, то могуць, в прынцыпе, нават і пратакол яшчэ адзін дадатковы скласці, здымаеш, распаўсюджваеш карцінку і так далей. Вот. Таму тут абсалютна зразумелая мэта зрабіць блакаду інфармацыйную, каб не было тыражавання вот этих зверстваў. І, дарэчы, зноў жа, вось каля гэта савецкая РАУС, вакол жылыя дамы. І за тыдзень яшчэ да нашага затрымання таксама была карцінка, якая шырока разышлася. Вот першы раз, напэўна, калі людзі стаялі з рукамі на сцяну, і, ну, яны стаялі 7 гадзін. Это было беспрэцэдэнтна, і па жорсткасці, і там як бы абмяркоўвалі, што, ну, нельга, каб такое было. І вось гэтым разам зноў жа было бачна, нават я бачыў, што людзі стараліся, так маскіраваліся за занавескамі, і зверху нас спрабавалі здымаць. Ну, а міліцыянты ў адказ на гэта з курылкі так балаваліся лазернымі прыцэламі, вадзілі па вокнах, што, ну, апошняе папярэджанне яшчэ так, і не ведаю, стралялі б ці не, наўрад ці, але псіхалагічна даюць зразумець, што ніякіх карцінак, ніякіх вот распаўсюду інфармацыі такого не павінна быць.
Цяперашняя нелегітымная беларуская ўлада вядзе неаб'яўленую вайну з прэсай. Нагадаю, што крымінальныя справы, узбуджаныя супраць журналістаў Белсату, і шмат журналістаў пацярпелі ад адміністрацыйнага пакарання. Але гістарычны вопыт паказвае, што ніводная ўлада не выйграе вайну супраць прэсы. Госцем сённяшняй размовы быў журналіст Ігор Карней. Заставайцеся з Белсатам.